Валодаць замежнымі мовамі сёння неабходна і прэстыжна. Англійскай, нямецкай, французскай, кітайскай, а роднай? Калі шчыра, каштоўнасць гэтага скарбу усведамляюць нямногія. На жаль, мову вывучаюць у школах, нядрэнна разумеюць, але мала хто на ёй свабодна гаворыць і ёю карыстаецца. Але мова жыва, пакуль на ёй гавораць. Дзень роднай мовы — нагода яшчэ раз задумацца пра лёс і будучыню мовы, якую мы завём нацыянальнай і матчынай. Прызнанне словы сыплю жменей поўнай табе, мой голас, родны, дарагі. Шмат на зямлі ёсць гарадоў цудоўных, ну дзе ж ты знойдзеш вось такі, другі? Ці ведаюць полачане вершы на беларускай мове? Мой родны кут, як ты мне мілы, забыць цябе не маю сілы. Трэба дома бываць часцей. Трэба дома бываць не госцем, каб душою не ачарсцвець, каб не страціць святое штосьці. Не забыць, як падвялы аер на памытай падлозе пахне, як у студні цыбаты асвер запускае руку да пахі. Хіба на вечар той можна забыцца, Сонца за борам жар птушкай садзіцца, штосьці спявае пяшчотная бор, пахне чабор, пахне чабор. Трэба мужным быць у жыцці, памятаць кожны дзень і гадзіну. Жыць пражыць, не поле прайсці. Мы ў адказе за мір, за радзіму. Прыходзіць Аленка і мучае: «Чаму агуркі калючыя? Чаму люстэрка бліскучая? Чаму парфумы пахучыя? А госці прыходзяць кучаю? Чаму казёрка паўзучая? Чаму крапіва пекучая? А дзверы такія рыпучыя? Чаму уколы балючыя? Чаму агуркі калючыя? Таму што ты даставучая!» Моя дочка у садочку ружу, ружу полить, ружу, ружу полить, белые ручки полить. Мне даражэй за ружу беларускі васілёк. У ім нябёс святых адлюстраванне, і твой блакітны сціплы зрок, і маладосць, і першае каханне. У ім прастор тваіх палёў, моя радзіма, моя маці, дзяцінства, успамін гадоў, калі магла мяне люляці. Няхай расце, ты не кранай, мне ім прыемна захапляцца. У ім мой родны, мілы край павінен жыць і красавацца.